Вядома, што кожны рэгіён Беларусі, і ў гэтым мы ўжо пераканаліся ў першы дзень навукова-практычнай канферэнцыі, мае свае адметныя стравы з таркаванай бульбы, рэцэпты якіх перадаюцца гаспадынямі з пакалення ў пакаленне. Пасля прысваення элементу статусу нематэрыяльнай культурнай спадчыны дранікі сталі гастранамічным брэндам і для Дзятлаўскага раёна Гродзенскай вобласці. Усе гаспадыні Дзятлаўшчыны ведаюць, что с 2022 года готовят на своих кухнях не просто стравы с бульбы, а элемент нематериальной культурной каштоўнасці, носьбітамі ці пераемнікамі якой яны з'яўляюцца. Праводзячы работы по збору і сістэматызацыі матэрыялу, мы пераканаліся ў тым, што гаспадыні сярэдняга ўзросту гатуюць па рэцэптах сваіх матуляў і бабуляў, запісаных яшчэ на пачатку мінулага стагоддзя. Сапраўдная гістарычная каштоўнасць з нашымі рэгіянальнымі асаблівасцямі. Самой популярной стравой стертой бульбы на Дятловщине оказались драники. У классичном рецепте драников 3 ингредиенты: бульба надраная на тарце, цибуля и соль. И вось ваколь гэтага простага рецепта узнікаюць кулінарныя шэдэўры, створаныя з дапамогай ведаў, навыкаў, густу і фантазіі гаспадынь. Стравы з таркаванай бульбы гатуюцца незалежна ад пары года, часу. Гаспадыні гатуюць гэтыя стравы як штодзённа, так і на розныя жыццёвыя падзеі, вяселлі, імяніны, хрэсьбіны і іншых. Аднак у кожнай гаспадыні яны са сваёй разынкай. Адна дадае ў страву кіпень, другая моркву, трэця пару зубочкаў часнаку для водару. У нашым раёне іх называюць дранікамі, картаплянікамі, картафлянікамі, дзірунамі. У выніковую справаздачу ўвайшло 6 рэцэптаў страў, у ліку якіх дранікі Меланія Ткацевич, 1910 года нараджэння, з вёскі Каменкі, прадстаўляла дачка Тамара Ступак. Софі Мартинчик, 1910 года нараджэння, з вёскі Гука, прэзентавала Марыя Кардаш. Картаплянікі гатуе Ірына Бакшук па рэцэпце сваёй бабулі Ксеніі Ефімік, 1905 года нараджэння, з вёскі Крагі. Алена Шалесная, 1942 года нараджэння, прадстаўляла вёску Асіпаўшчына. Яна таксама пераняла вопыт сваёй маці. Цярэшка Александра, 1935 года нараджэння, з вёскі Лоскі, перш-наперш прапускае 2 цыбуліны праз старку і дадае кіслага малака у цеста, каб аладкі былі пухкія. Наша калега, метадыст па клубным фарміраванню метадычнага аддзела Тацяна Полуносік карыстаецца рэцэптам дзіруноў сваёй бабулі Браніславы Язерскай, 1933 года, з вёскі Заполля. На Дзятлаўшчыне да гэтага часу існуюць розныя лакальныя назвы дранікаў. Картаплянікі, вёска Караглі, Мірошчына, картафлянікі, вёска Каменка, Заполля, дзіруны, вёска Студзерушчына. Работа по пошуку цікавых страваў з бульбы продолжается. Сектором нестационарного обслуговывания насельніцтва ладзяцца экспедыцыі ў глыбінку з мэтай пошуку цікавых рэцэптаў беларускай традыцыйнай кухні і, безумоўна, дранікаў. Пасля ўнясення ў дзяржаўны спіс гісторыка-культурных каштоўнасцей нашага агульнанацыянальнага элементу у Дзятлава адразу зарадзілася ідэя, а носьбіты традыцый падтрымалі нашу прапанову аб правядзенні свята бульбы ў аграгарадку Гезгавы. У верасні 22 года прайшло першае свята бульбы, якое включало ў сябе дэгустацыю дранікаў па рэцэптах носьбітаў, выстаўка дэгустацыя незвычайных страў з бульбы, конкурс на самую вялікую бульбу «Бульба-багатыр» і гэтак далей. У Дзятлаўскім раёне практыкуюцца гастранамічныя міні-пляцоўкі, мэтай якіх з'яўляецца папулярызацыя страў з таркаванай бульбы. Упершыню элемент нематериальной культурной спадчыны стравы з таркаванай бульбы быў прэзентаваны ў ліпені 22 года на свяце Дня незалежнасці Рэспублікі Беларусь. У гарадскім скверы ў горадзе Дзятлава на пляцоўцы «Беларуская хата традыцыямі багата» праходзіла дэгустацыя дранікаў мясцовых гаспадынь носьбітаў, а таксама конкурс на хуткаснае паяданне дранікаў. Так, у рамках адкрытага рэгіянальнага фестывалю сямейнага адпачынку «Зецельскі фэст» з 2023 года адным з конкурсаў стала гастранамічная пляцоўка, на якой штогод прадстаўляюцца дранікі, бульбяныя бліны, бэбка. На свяце Іну ў аграгарадку Дварэц, у гарадскім пасёлку Казлоўшчына, на свяце Казлоўшчынскія прысмакі, таксама ладзіцца гастранамічная пляцоўка з дэгустацыяй дранікаў і страў з таркаванай бульбы. Вось учора Наталья Осіповна закранула тэму, што на Дзятлаўшчыне ёсць бульба
чорного кольору. Гэта сабрана так, як мы гэта выявілі. На свяце сямейнага адпачынку на гастранамічнай пляцоўцы я была ў камісіі, і адным блюдам была вось гэта бульба з чорнага колеру. Ведаеце, найперш я неяк так неякавата аднеслася да яе, але я была ў камісіі і была вымушана спрабаваць. Звычайная бульба, звычайная, але вельмі карысная, кажуць. У снежні 2022 года в рамках месячника гастрономічного туризма для людей золотого узросту Центра социального обслуговування насельніцтва Дятловского района была организована гастрономічная сустрэча з выставкой дегустации с бульбяными блинами, драниками, приготованными по рецептах носьбітаў. Традыцыя прыгатавання дранікаў у асноўным перадаецца па лініі жаночага роду. Ад маці да дачкі, ад бабулі да ўнучкі і з'яўляецца устойлівай. Практика элемента не прерывается увесь час. Традиция падтрымліваецца усімі носьбітамі, якія лічаць яе важнай часткай свайго жыцця. Носьбіты дзеляцца сваімі сакрэтамі з моладдзю. Усімі тымі, каго цікавіць тэхналогія прыгатавання страў з таркаванай бульбы, займаюцца прыгатаваннем не толькі для сваёй сям'і, але і гатуюць бульбяныя бліны для розных урачыстасцей раённага цэнтра, для турыстаў на турыстычных маршрутах. Вось і сёння мы запрашаем на сваю пляцоўку Дятлаўшчыны, дзе будзем прэзентаваць свае дранікі нашых гаспадынь носьбітаў. Так, на сакавік месяц 2026 года мы рыхтуемся да запісу тэлепраграмы «Путёўка Бай», телеканал СТВ, дзе носьбіт Тацяна Пумосік будзе прэзентаваць майстар-клас па прыгатаванню дранікаў, якую пераняла ад бабулі сваёй. Методычным отделом вядзецца цеснае супрацоўніцтва з раённай рэдакцыяй газеты «Перамога». Своечасова размещаем анонсы правядзення свята бульбы на сторонках Советской Беларусі, на інфармацыйным сайце Цэнтра культуры. Сродкі масавай інфармацыі спрыяюць распаўсюджанню ведаў аб традыцыі сярод розных слаёў насельніцтва. І, безумоўна, усе носьбіты Дятлаўскага района зацікаўлены ва ўключэнні страў з таркаванай бульбы, дранікаў, бульбяных бліноў, бабкі і іншых традыцый прыгатавання і спажывання ў рэпрэзентатыўны спіс нематэрыяльнай культурнай спадчыны чалавецтва ЮНЕСКО. Дякую за увагу. Клубная система Осиповецкого района. Санина Анастасия Александровна. Коли ласка. Добрый день, уважаемые коллеги. Могилевская область находится... Я еле смотрю, что меня еще не... Начинаем? Могилевская область находится на ўсходзе Беларуси, мяжуе з Мінскай, Гомельскай, Віцебскай областями и Российской Федерации. Гэта паспяховы аграрны рэгіён, які з года ў год збірае высокія ўраджаі сельгосппрадукцыі, што спрыяе дастатковай колькасці разнастайнай якаснай сыравіны, асабліва бульбы. Цяжка сказаць, калі менавіта стравы з бульбы прыйшлі на тэрыторыю Могилёўскай вобласці. Вядомы выпадак у гісторыі, калі у маёнтку целятнікі Могилёўскай губерні, а гэта напрыканцы 18 стагоддзя, бульба быццам не ўзыходзіла. Аднак пазней высветлілася, што сяляне таемна выкопвалі выдадзеныя правіцелем для пасадкі карняплоды і абменьвалі іх у шынку на іншыя прадукты харчавання і нават напоі. Паводле даследаванняў беларускіх этнографаў, у другой палове 19 стагоддзя, далей, калі ласка, 19 стагоддзя бульба стала галоўным прадуктам харчавання сялян, амаль на ўзроўні другога хлеба. У гэты час ужо існавала многа рэцэптаў. Сённяшнія гаспадыні старэйшага ўзросту памятаюць рэцэпты ад бабуль, народжаных нават у канцы 19 стагоддзя, і перадаюць іх моладзі. Сёння многія носьбіты пайшлі з жыцця, але жывуць іх патомкі, дзеці, унукі і праўнукі. Дранікі – адна з самых вядомых і любімых страў беларускай кухні. Прыгатаванне не патрабуе вялікіх матэрыяльных затрат і таму застаецца на паўсядзённым і святочным стале нашых землякоў больш за 100 гадоў. Статус элемента нематэрыяльнай культурнай каштоўнасці стравы з таркаванай бульбы, дранікі, бульбяныя бліны, бабка і іншыя традыцыі прыгатавання і спажывання ў Могилёўскай вобласці маюць 17 раёнаў. Элемент адлюстроўвае багатую, яркую, самабытную народную з'яву, абумоўленую асаблівасцямі харчавання.
Традыцыя прыгатавання і ўжывання страў з таркаванай бульбы ў Магілёўскай вобласці багата і разнастайна. Сёння стравы маюць розныя лакальныя назвы. Драчаны, бліны з бульбы, драчэнікі, дранка, драчы, дранікі, картафлянікі, бульбянікі, таркаванцы і іншыя. У Быхаўскім раёне бульбяныя ладкі гатаваліся з сырой дранай бульбы з дабаўленнем грэчневых круп. Бліны ўжываюцца са смятанай ці кіслым гуком, падліўкай сухіх грыбоў, зажаркай з мясам і цыбуляй або сметанкавым маслам. На глушчыне смажылі вялікія дранікі на ўсю патэльню. Потым іх рэзалі на мелкія трохвугольнікі і складалі ў чыгунок слаямі. І кожны слой абмазвалі салам разам са сметанай. У Крычаўскім раёне ў дранікі дабаўляецца гарбуз. Гарбуз таксама націраецца, адціскаецца, прабачце, гарбуз націраецца на тарцы, адціскваецца і дадаецца да бульбы. Дранікі з гарбузом прыгожыя, як сонца па колеру і карысныя па сваіх уласцівасцях. На кругляўшыне дабаўляюць тварог і называюць дзярункі тварожныя. Дранікі традыцыйна падаюцца са смятанай, маюць мяккі малочны смак, аднак у кожнай гаспадыні свой рэцэпт. Адна дабаўляе тварог як начынку, а другая змешвае разам з бульбяной масай. У Коцельскім раёне гатуюць лапуны. Гэта бліны з тоўчанай бульбы, пюрэ, з дабаўленнем цёртай. Выпякалі лапуны на патэльні і рэзалі на кавалачкі. Раней іх абмаквалі абавязкова ў канапляное масла, а зараз падаюцца смажанай цыбуляй. А на тэрыторыі Магілёўскага раёна назвы мясцовых дранікаў асянікі, бо іх некалькі гатавалі на свята багач, або асяніны, адкуль і пайшла назва. Дранікі гатуюцца з морквай і зелянінай. І нават з кабачкамі таксама. На базе устаноў культуры вобласці дзейнічаюць аматарскія аб'яднанні, дзе збіраюцца людзі розных узрастоў, каб абменьвацца рэцэптамі традыцыйнай кухні, гатаваць, частавацца і удзельнічаць у мерапрыемствах. Гэта такія, як сяляначка ў Клімавіцкім раёне, бульбаш у Асіповіцкім, кудзесніца ў Чавускім, асалода ў Клічаўскім і многія другія. Пачаставацца дранікамі і прыняць удзел у працэсе выпякання можна непасрэдна падчас выставаў дэгустацый на беларускіх падворках у рамках абласных, рэспубліканскіх, міжнародных і рэгіянальных мерапрыемстваў, якія штогод ладзяцца ў Магілёўскай вобласці. Нельга не адзначыць некаторыя з іх. Свята купалля Александрыя збірае сяброў праходзіць штогод у Шклоўскім раёне. 27 рэгіёнаў Расійскай Федэрацыі прымалі ўдзел у Александрыі ў 2025 годзе. Гэта маштабны праект, дзе на кожным падворку гасцінна частуюць бульбянымі стравамі. Міжнародны форум «Традыцыйная культура як стратэгічны рэсурс устойлівага развіцця грамадства», які арганізуецца праз год у красавіку установы культуры Магілёўскі абласны метадычны цэнтр народнай творчасці і культурна-асветніцкай работы. Доўгатэрміновы фестываль «Беларусь родная, музычная народная», у якім на працягу 3 гадоў творчая справаздача ў зале метадычнага цэнтра ладзілі ўсе раёны Магілёўскай вобласці. Выставы дэгустацыі страў беларускай кухні арганізуюцца і ў рамках раённых святаў: дажынкі, масленіца, каляды, купаллі, свята перамогі, свята незалежнасці, фестывалі народных промыслаў і рамёстваў дрыбінскія таршкі, свята сярэдневяковай культуры рыцарскі фэст у горад Мсціслаў, этнафэст у госці да радзімічаў, Чавускі раён, святы вёсак. На мерапрыемствах дранікі выпякаюць на агні на вуліцы. У прыгатаванні удзельнічаюць як і людзі старэйшага ўзросту, так і моладзь. А яшчэ ладзяцца і сямейныя конкурсы. Папулярнымі сталі рэгіянальны фальклорны фестываль «Чары сівой даўніны» у Краснаполлі, свята суседзяў «Сябрына», свята бульбы, рэгіянальны фестываль «Веснавыя колеры» у Асіповіцкім раёне. Новую старонку у культурным жыцці Быхаўшчыны адкрыў раённы гастранамічны фэст «Бульба Саміт», які праходзіць восенню пачынаючы з 2022 года. Мэтай з'яўляецца папулярызацыя і захавання страў з бульбы ў Быхаўскім раёне. У рамках мерапрыемства конкурсы дранік батл, бульбяны банкет, прадстаўленне бульбяны разгуляй і іншыя мерапрыемствы.
Метадычным цэнтрам у 22-23 годзе распрацаваны зборнікі стравы з таркаванай бульбы, дзе сабраны рэцэпты ад кожнага раёна, фотаздымкі і мерапрыемствы, на якіх папулярызуецца элемент. Традыцыйная кухня Прыдняпроўя. Гэтыя выданні вынік конкурсу традыцыйнай кухні ў рамках абласнога культурна-даследчага праекта «Традыцыйная кухня Падняпроўя», які адбыўся ў перыяд з 21 па 23 год. У конкурсе прымалі ўдзел жыхары Магілёўскай вобласці, узрост удзельнікаў быў неабмежаваны. Арганізатары праекта галоўнай задачай ставілі даследаванне і папулярызацыя традыцыйнай кухні Падняпроўя Магілёўскай вобласці, далучэнне і знаёмства насельніцтва з рэцэптамі старажытных народных страў. Традыцыі прыгатавання дранікаў на Магілёўшчыне перадаліся з пакалення ў пакаленне і спрыяюць дальнейшаму развіццю беларускай народнай кухні і ўстойліваму развіццю рэгіёна ў гэтым напрамку. Дзякуючы кулінарным рэцэптам і сакрэтам бабуль, рэгіянальным асаблівасцям і ўласцівасцям нашай бульбы, гэта страва заваявала папулярнасць і моцна укаранілася ў жыццё людзей. Стравы з бульбы Падняпроўя жывуць і будуць жыць, бо яны сталі неад'емнай часткай жыцця амаль кожнай сям'і. Дзякую. Дякую вам, Анастасія Александровна. А зараз я до мікрофона запрашаю Букіс Ольгу Павловну, методиста Дзяржаўнай установы культуры, цэнтралізаваная клубная сістэма Браслаўскага района. З тэмай доклада традыцыі прыгатавання і ўжывання страў з таркаванай бульбы на Браслаўшчыне як элемент нематэрыяльнай культурнай спадчыны Беларусі. Добрый день, шановное господарство. Выявление и захавание элемента НКС становится в апошнім часе вельмі прывабнай тэмай не толькі для спецыялістаў, звязаных непасрэдна з фальклорам і гісторыяй, а і з мясцовымі супольнасцямі і турыстычным асяроддзем. Ужо зроблена шмат крокаў у развіцці і прапагандзе дадзенага напрамку. Выяўлена шматлікія элементы, частка з якіх ужо заняла сваё пачэснае месца ў дзяржаўным інвентары. На тэрыторыі Браслаўскага района на сённяшні дзень зарэгістравана 7 элементаў НКС. Сюды ўваходзяць традыцыйнае мастацтва маляваных дываноў віцебскага паазір'я ў 2014 году было зарэгістравана, традыцыйная страва клёцкі з душамі Віцебскай вобласці 2017 год, традыцыйная тэхналогія спіральнага пляцення ў гарадоцкім, Браслаўскім, Верхнядзвінскім раёнах і горадзе Віцебску ў 2020 годзе, інсітнае наіўнае мастацтва Віцебшчыны 2020 год, беларускія мастацкія практыкі саломапляцення 2020 год і беларускае мастацтва выцінанкі ў 2021 і стравы з таркаванай бульбы, дранікі, бульбяныя бліны, бабкі і іншыя традыцыі прыгатавання і ўжывання зарэгістраваны ў 2022 годзе. Харчаванне – адна з неабходных умоў існавання чалавека. Яно складаецца з некалькіх этапаў: вырошчвання і збору сыравіны, апрацоўкі і прыгатавання, парадку і культуры спажывання. У кожнага народа існуюць свае традыцыі харчавання, якія з'яўляюцца адметнай рысай яго культуры. У межах краіны рэгіянальная кухня можа моцна адрознівацца. Браслаўшчына таксама не выключэнне. Браслаўшчына знаходзіцца на поўначным захадзе Беларусі, тут жывуць беларусы 52%, палякі 27%, рускія 16%, а таксама літоўцы, латышы, украінцы, татары, армяне, малдаване, азербайджанцы, яўрэні, цыгане і іншыя. Зараз яшчэ пайшла такая тэндэнцыя, нават англічане пачалі до нас прыязджаць у вялікай колькасці. Уже можно сказать, что, наверное, 200 семей было у нас тут жилье, и зараз активно занимаются укоренением. Тому магчимость такая есть, что нечто будет изменяться и в культурном напрамку. По сведчаннях інфарматараў, вясковая сям'я на Браслаўшчыне збіралася за столом 3 разы на дзень. Адпаведна гэтаму трапезы называліся снеданне, абед і вячэра. Паміж абедам і вячэрай быў невялікі перакус, які называўся падвячорак. У свой час стравы таксама падзяляліся на стравы паўсядзённага спажывання, святочныя і абрадавыя. У свой час дранікі з'яўляюцца паўсядзённай стравай амаль кожнай сям'і, пражываючай на Браслаўшчыне.
Гатуюць іх стёртыя бульбы, а назву сваю яны атрымалі ад спосабу прыгатавання. На брасаўшчыне часцей за ўсё можна пачуць дранік, а слова драць, церці, абдзіраць слаямі, але сустракаюцца і такія назвы, як драчуны, дзіруны, картаплянікі, картапляныя аладкі, бульбяныя аладкі. Іх часам называюць дранікі і бліны. Сустракаюцца практычна ўсюды, дзе ў ежу ўжываюць бульбу. Адносяцца да комплексу страў, прыгатаваных з дзёртай бульбы, у склад якого таксама ўваходзяць клёцкі, цыбрыкі, кегуліс, бабка, бульбяная кішка, калтуны, пызы і гэтак далей. У меню сучасных спажыўцоў з'яўляюцца і новыя назвы. Дранікі па-браслаўскі, напрыклад, гэта рэстаран «Дрывяты» ў горадзе Браславе, кафе «Пляж» таксама ў горадзе Браславе, кафе «Балаш» горад Браслаў, рэстабар «На грані» горад Браслаў, кафе «Струсянскі прытулак» у вёсцы Струста і карысна пользуюцца такой славай дранікі, якія гатуюцца на аграсядзібе Муража і носяць назву такую браслаўскія дранікі па-муражску. Аднак праводзіць мяжу паміж традыцыямі і навастроем у прыгатаванні дранікаў бульбяных бліноў на Браслаўшчыне не мае сэнсу. Асноўнымі па-ранейшаму застаюцца 3 інгрэдыенты. Это крахмальная бульба, якая націраецца на тарцы, цыбуля і спецыі. Калі цеста з бульбы рэдкае, сцэжваюць на сіта альбо праз марлю і дадаюць соку адстаяцца, і потым ужо тое, што адстаялася, дадаюць гэты крахмал да расчыны. У сямейным рэцэпце картапляніку гаспадыні Мацур Алены Михайловны 1917 года нараджэння з аграгарадка Замош, акрамя вядомых складальнікаў прысутнічала лыжка мукі. У сямейным рэцэпце лаўнік Ванды Баніфацыўны 1922 года нараджэння з вёскі Літоўшчына у рошчыну для дранікаў дабаўляюць цёртыя сухія грыбы і мелка парэзаныя кавалачкі сала. У сямейным рэцэпце лапыр Монікі Вітольдаўны 1938 года нараджэння вёска Альгердова цёртую моркву з абсмажаным салам і лукам. У сямейным рэцэпце Шакель Валерыі Іосіфаўны 1934 года нараджэння свежыя альбо сухія адварныя пакрышаныя грыбы. Чаму гэтыя жанчыны былі названыя? На жаль, ўжо згодна з іх узростам іх ужо няма, але гэтыя жанчыны ўжо 4-е пакаленне іх сямей выкарыстоўвае гэты рэцэпт. Таму яны менавіта былі названыя зараз мной. Выпекалі дранікі на свіным тлушчы, пазней на алеі. Іншым разам патэльню змазваюць толькі невялікім шматком сала, абкручаным льняной тканінай, атрымліваюць сухія бліны, якія з'яўляюцца дапаўненнем да іншых страў: яечні, мачанкі, верашчакі, поліўкі, юшкі, халадніка і іншае. Хацелася б яшчэ такую трохі ремарочку про тое, што непасрэдна полівак у нас вялікая колькасць, і ёсць такая поліўка, якую мы таксама рыхтуем на падачу на НКС пад назвай такой прыгожай «Супраман». Мабыць, ніхто яшчэ такой назвы не чуў ні разу. Вось, гэта у нас такая ёсць поліўка. Дранікі падаваліся на стол і як самастойная страва з маслам альбо сметанай, пасыпаная мелкім парэзаным пер'ем цыбулі, і як і нейкае дапаўненне. Таксама у наших сучасных ужо кафе падаюцца дранікі з разнастайнымі гатункамі соусу, ўжо больш сучасны такі выгляд. Як сцвярджаюць большасць гаспадынь, сакрэт прыгатавання дранікаў вельмі просты. Іх трэба смажыць адразу пасля таго, як гатова рошчына, і падаваць на стол гарачымі. А каб цеста не сцямнела і дранікі атрымліваліся святлейшымі, на брасаўшчыне гаспадыні дадаюць расчыну лыжку сметаны або кіслага малака. І, канешне ж, цыбулю. Але тут так крыху адышоўшы ад тэмы, мы сустрэлі некалькі такіх страў вельмі цікавых, бо, напэўна, тоже згадзіцеся, ніхто з вас, напэўна, не сустракаўся з такім рэцэптам, калі ў дранік дадаюць яблык антонаўку. Не чулі такога ні разу? У нас ёсць такія бабулі, аказваецца, якія ў дранік дадаюць яблык антонаўку. Невялікі шматочак, але гэта таксама не дае пацямнець цесту і такі крыху кіславаты прыкус дае. Гэта ўжо на свой густ, канешне, але вось такі рэцэпт таксама у нас ёсць. Некаторыя гаспадыні складаюць іх у глыбокую патэльню або гаршок, дадаюць смажаныя скваркі, лук, сметану і ставяць на 5-10 хвілін у печ або духоўку.
Таксама на Браслаўшчыне актыўна захоўваецца традыцыя прыгатавання дранікаў удзельнікамі шматлікіх аматарскіх аб'яднанняў, якія, дарэчы, удзельнічаюць амаль ва ўсіх клубных установах района. Удзельнікі аматарскіх аб'яднанняў Щиро всіх вітаю на духмяні драніки. Усіх вас запрошую. Робимо драніки по рецепту Матчиному, який увійшов у спис нематеріальної культурної спадщини. Бульбу ми на тарці драли, і я ще нечто смачного добавляю. Вогнище ми розпалили, і на свято весь народ запросили. Коли ласка, посмакуйте, кожний драник поспробуйте. Если дуже смачно вам, справи все свои кидайте, и до нас у плюсы приезжайте. Я ще больше вам наготуем, и усіх вас почастуем. Вось так гэта мы сустракаем наших гасцей. Гэта такі майстар-клас для гасцей па прыгатаванні дранікаў на калодзе. Яно адрозніваецца крыху, увогуле, у асноўным аснова такая. Удзельнікі аматарскіх аб'яднанняў не толькі дзеляцца сваімі рэцэптамі, але і актыўна праводзяць майстар-класы па прыгатаванню мясцовых дранікаў на калодзе падчас разнастайных мерапрыемстваў. Тут хочу сказаць, што не толькі на сваіх мерапрыемствах, але яшчэ і актыўна мы выязджаем у межах нейкіх вялікіх свят і ў вобласці таксама мы вядзём на нейкія дажынкі і так далей. Таксама такія праграмы мы возім. Таксама на Браслаўшчыне актыўна захоўваецца традыцыя прыгатавання дранікаў удзельнікамі. Жыхары гарадковых вёсак Браслаўшчыны ў большасці практыкуюць сельскагаспадарчы ўклад жыцця, што з'яўляецца важным фактарам захавання тэхналогій прыгатавання мясцовых страў. Паўсюдна дранікі гатуюць з бульбы, якая вырошчваецца на прыватных падзелах зямлі. Для прыгатавання па-ранейшаму выкарыстоўваюцца традыцыйныя прылады: тарка бульбяная і бурачная, чыгунная патэльня, гаршок, лыжка драўляная і іншае. Гэта спрыяе захаванню элемента і ў многім уплывае на смакавыя якасці стравы. Зараз вось тоже уже другі дзень назіраю і не бачыла самаробных тарак, ні на воднай фотаздымку. Гэта у нас самаробная тарка, і робіцца яна, значыць, з дроту робіцца аснова, тады з бляхі робіцца сама тарка і наносіцца цівічком, наносіцца сначала уздоўж рысачкі ў одну сторону, тады ў другую, і на перасячэнні цівічком прабіваюцца дзірачкі такія. І гэтыя таркі у нас выкарыстоўваюцца непасрэдна мой тата, калі быў жывы, у яго заўсёды было шмат заказаў на такія таркі. І, дарэчы, вось скажу, тата, напрыклад, 10 год ўжо, калі тата быў жывы, гэта тарка існавала і была вострая, і ўжо 20 год у гэтым годзе, як яго няма, а тарка ўсё яшчэ вострая, і таму па сённяшні дзень гэтая тарка выкарыстоўваецца. Гэта вось на тое, што як яны робіліся раней у нас. Найбольш распаўсюджаным на Браслаўшчыне лічыцца рэцэпт на дробнай тарцы сцёрць прыблізна 10 бульбін, дадаць соль і абсмажыць на разагрэтай патэльні, папярэдне змазанай шматком сала. Трэба звярнуць увагу на клёцках, для прыгатавання якіх таксама патрэбна дзёртая бульба. Клёцкі з душамі займаюць пачэснае месца ў спісе нематэрыяльнай культурнай спадчыны Беларусі. Страва распаўсюджана на тэрыторыі ўсёй Віцебскай обласці. На Браслаўшчыне клёцкі настолькі традыцыйная страва, што без іх не абыходзіцца ніводнае святочнае застолле. У пошуках традыцыйнага рэцэпта высвятляецца, што браслаўскія клёцкі маюць шматлікія варыяцыі. Найбольш распаўсюджаныя клёцкі камы, здранкі, якія могуць быць з начыннем або без яго. Прыгатаванне клёцак з душамі дастаткова клапатлівая дзея. Таму гатавалі клёцкі, чакаючы гасцей на святы, для талакі і гэтак далей. Сёння гэта шыкоўная страва займае адно з галоўных месцаў на сталах мясцовых жыхароў. Таму браслаўскія клёцкі з душамі апынуліся ў дзяржаўным спісе нематэрыяльных каштоўнасцей.
Гэта мы зараз назіраем клёцкі, якія ў нас увайшлі. У нас такі быў праект яшчэ ў 2018 годзе пачаўся па захаванню мясцовай кухні. Мы яго вялі ў соцсетках, у ВК і у Ютубе. Я туды далей там будзе ссылка, калі каго гэта зацікавіць, можна будзе паглядзець. У нас выйшаў зборнік таксама з нашымі мясцовымі стравамі і былі майстар-класы, якія мы здымалі. Мы проста ехалі да бабуляк і здымалі іх увогуле у іхных адзежах, у іхных абставінах, так як яны штодзённа гэта гатуюць. Такія вельмі прыгожыя відосікі у нас атрымаліся. І гэта з гэтай кніжкі некалькі старонак. Ёсць на Браслаўшчыне і іншыя варыянты прыгатавання клёцак, якія, на жаль, адрозна ад папярэдніх не трапілі ў спіс нематэрыяльнай культурнай спадчыны, але ўсё адно займаюць заўважнае месца на сталах браслаўчан. Некаторыя мясцовыя жыхары іх таксама называюць клёцкамі з душамі, але адрозненне ў тым, што начыняюцца не дранка, а цеста. Такія клёцкі магчыма параўнаць са стараабрадніцкімі станцыямі, бо гатаваліся яны ў асноўным на памінальны стол у колькасці 40 адзінак. З гэтага сакральнага прызначэння і атрымалі клёцкі свой дадатак у назве з душамі. У мясцовых жыхароў нават існуе жарт пра клёцкі. Калі хтосьці пачынае казаць, што ў хуткім часе будзе паміраць, то яму адказваюць: «Добра, хоць клёцак паядзём». На Браслаўшчыне былі распаўсюджаныя талоўкі, калі суседзі або сваякі збіраліся, каб дапамагчы адзін аднаму пасадзіць або выкапаць бульбу, касіць сена і іншае. Вось падчас частавання удзельнікаў талакі пяклі ройку, якую ўжывалі пераважна са сметанай або макачкай. Складана сказаць, калі на Браслаўшчыне пачалі гатаваць ройку і да якой нацыянальнай кухні яе магчыма аднесці, але пачэснае месца на сталах браслаўскіх гаспадынь ёй было забяспечана заўсёды. Цепеліны, літоўская нацыянальная страва, якая прыжылася на Браслаўшчыне, яны робяцца з дзёртай бульбы і, як правіла, начыняюцца мясам. Часам у якасці начыня выкарыстоўваецца тварог або грыбы. Названыя цепеліны так, бо падобныя да паветраных караблёў цепелінаў. Іх даўжыня сягае ў нашым раёне ад 10 до 20 сантиметраў. Памер залежыць ад месца гатавання, іх падаюць цёплымі, палітымі сметанай або з соусамі. Так, спецыялістамі Дзяржаўнай установы культуры цэнтралізаваная клубная сістэма Браслаўскага раёна сабраны багаты фота-відэаматэрыял, падрыхтаваны выданні старадаўніх рэцэптаў страў, о якім я зараз сказала, у тым ліку дранікаў, пад назвай «Кулінарная спадчына Браслаўшчыны». Вядзецца справа па перавыданні гэтага зборніка з дабаўленнем выяўленых у ногу рэцэптаў. Усе зацікаўленыя могуць атрымаць новую інфармацыю пра народныя традыцыі свайго краю на старонках сацыяльных сетак устаноў культуры Браслаўскага раёна, а таксама прыняць удзел у шматлікіх мерапрыемствах, звязаных кулінарнымі традыцыямі рэгіёна. Дэгустацыі ладзяцца на святах вёсак, брэндавых мерапрыемствах, такіх як далечанскі бульбаслаў, падвор'ях у межах міжнароднага свята традыцыйнай культуры браслаўскія зарніцы, дажынкі і гэтак далей. І ўжо другі год у межах міжнароднага свята браслаўскія зарніцы ладзіцца такі творчы форум з удзелам замежных гасцей свята пад хэштэгам «Мы разам», падчас якога прапануецца прыняць удзел у прыгатаванні мясцовых страў. Это калі удзельнікі, якія прыехалі з замежжа, і далучаюцца да прыгатавання нейкай мясцовай стравы. Ну і, канешне, у першую чаргу гэта ў нас мясцовая рыба, бо Браслаўшчына так славіцца сваёй рыбай, бо рыбны край, і, канешне, внесеныя ў ЮНЕСКО гэта стравы з таркаванай бульбы і тыя ж самыя клёцкі або дранікі. Вялікая колькасць пытанняў па рабоце з нематэрыяльнай культурнай спадчынай намі ўжо вырашана. Штосьці знаходзіцца на стадіі вырашэння, але галоўнае ў нашай справе не спыняцца на... Мікрафона запрашаю Замарока Ксенію Олеговну, вядучага метадыста па народных традыцыях, абрадах, фальклоры і этнаграфіі установы Гомельскі абласны цэнтр народнай творчасці. З тэмай даклада «Специфіка бытавання элемента, стравы з таркаванай бульбы, традыцыі прыгатавання і ўжывання на Беларусі на тэрыторыі Гомельскай вобласці». Вітаю ўсіх удзельнікаў канферэнцыі. Гомельская вобласць – гэта унікальны аграрны рэгіён, які з года ў год збірае высокія ўраджаі сельскагаспадарчай прадукцыі.
Традиции приготовления драников и бульбяных блинов богатые и разностайные. Драники готують як самостойну страву, подають з маслом або сметаною, іншим разом посипають цукром. Часом драники мають м'ясну начинку і вживаються соусом різного гатунку. Бульбяні бліни служать доповненням до інших страв – яєчні, мачанки, полівки, холодника і інші. Готування страв з таркованої бульби існує на усій території Гомельської області, але на сьогоднішній день елемент зафіксований на території 15 районів і 33 населених пунктів. Наглядячи на подобенство приготовления самых расповсюджених страв в Беларуси, у драников есть множество варіацій, які досягаються як за кошт разностайних додаткових інгредієнтів, так і способів підготовки бульбяної маси. Я зараз вам продемонструю на прикладі нескольких районів Гомельської області эту вариативность приготовления страв з таркованої бульби. А далі более подробнее розповіде моя колега з Єльського району. В якості додаткових інгредієнтів можуть виступати не тільки яйки, кефір, сметана і лук, але ще чеснок, гриби, сир, мука, майонез, варена морква і пастернак. У різних вёсках драники смажать з творогом, м'ясним і рибним фаршем, печенью, м'ясом, гарбузом, хатніми колбасами і навіть маком. Іншими словами, начиння драника обмежовується тільки винаходливістю кулінара. В відомих сімейному рецепті бульбяних оладок господині Лабович Ольги Адамовни з агрогородка Ламовича Октябрьського району, окромя відомих складальників присутнічає зубчик чесноку. Господиня Лаптик Наталья Викторовна у розчину для дранику добавляет тертые сухие грибы и фарш, а старовойт Мария Терентьевна готовит драники у кишцы. Носитель традиции Мария Терентьевна переняла у меня свою мать, голуб Евдокии Феофановны. Рецепт драника у кишцы. Бульба, сало, цибуля, соль и специи по смаку, кишцы. Рихтуємо зажарку, сало нарізаємо невеликими кубиками, цибулю чистимо, миємо і так само нарізаємо невеликими кубиками. На сухій пательні смажимо спочатку сало, у цей момент додаємо цибулю і смажимо на середньому огні. Случаємо бульбяную массу зажаркою, добре змішуємо для підготовки тертої бульби у кишках, використовуємо спеціальну насадку для хатньої ковбаси, конці перев'язуємо ниткою. Пережариваем колбасу на сковородце. Нарезаем кусочками, укладываем в чугунок и ставим у печь у малых ежа подается со сметаной. Эту страву можно використовувати і у повсякденному сьогоднішньому быту. Драники у кишці молодь з задовольненням готує на природі, на мангалах, використовує навики господинь, додають свої страви і частують ими сусідів. Як стверджають більшість господин, секрет приготування драників вельми прост. Їх треба смажити одразу після того, як готова розчина. Рецептура і технологія приготування традиційних страв активно використовується як у повсякденному сімейному побуті, так і у сучасній кулінарії. Для Октябрьського району драники, приготовані по давніших місцевих рецептах, стали гастрономічним брендом. Традиції приготування драників бульбяних блинів на Октябрьщині засновані на давніших технологіях, які передаються у сім'ї з покоління у покоління і заховуються стараннями як носителів традиції, так і намаганнями працівників сфери культури. Для супольності ведення своєї і намаганнями національної культури з'являється консолідуючим фактом. Це сприяє мацаванню сімейної сувязі, вихованню молодого покоління поважних відносин до предків, їх традицій, содействує формуванню любові до мової родини. Коли у вас наступний слайд. А можно там вернуть слайд, у меня были по районам. Уже посмотрели? Давайте Хольницкий. Стравы наших предков готують у шматліких сім'ях по рецептах наших бабуль. Белорусские национальные стравы займають доволі значне і почесне місце не тільки у повсякденному житті, але й на святочних столах.
Стралічаўскія дранікі, прыгатаваныя па даўнейшым мясцовым рэцэптам, сталі вядомы не толькі ў Хмельніцкім раёне, але і за яго межамі. Па тэме беларускай нацыянальнай кухні, стравы з бульбы, прыгатаванне дранікаў па розных рэцэптах праходзяць адкрытыя паседжанні клуба нацыянальнай кухні ў гульні і абрада традыцыі, філіяла Стралічаўскі цэнтр вольнага часу, Хмельніцкі раённы дом культуры. Удзельнікі клуба на раённых і абласных мерапрыемствах частуюць усіх прысутных стралічаўскімі дранікамі і дзеляцца рэцэптамі іх прыгатавання. Можна сцвярджаць з упэўненасцю, што стралічаўскія дранікі ніколі не надакучаць, нават калі спажываць штодня. На тэрыторыі населення пунктаў Жвобельшчыны для прыгатавання па-ранейшаму выкарыстоўваюцца традыцыйныя прылады. Гэта тарка, бульбяная і бурачная, чыгунная патэльня, гаршчок, дышка драўляная і іншых. Гэта спрыяе захаванню элементаў і ў многіх уплывае на смакавыя якасці стравы. Амаль штодзённае масавае прыгатаванне дранікаў і бульбяных бліноў у гарадскім і вясковым асяроддзі на Жлобельшчыне паспрыяла натуральнаму бытаванню і дальнейшаму развіццю элементам. Так, у населеным пункце Скепня Жлобінскага раёна смажаць дзяруны. Носьбіты традыцыі Пантелеева Тамара Івановна пераняла ўменне ад сваёй бабулі. Чырвонабярэжскі дзяржаўны аграрны каледж як з дня існавання і на працягу многіх гадоў работа навучання установы была накіравана на падрыхтоўку спецыялістаў выключна для аграрнага сектара эканомікі нашай страны. Усё гэта спрыяе дастатковай колькасці разнастайнай якаснай сыравіны бульбы, якую вырошчваюць як сельскія прамысловыя комплексы і калгасы, так і фермерскія і прыватныя гаспадаркі, асобныя гаспадары. Традыцыя прыгатавання дранікаў бульбяных бліноў у Жлобінскім раёне багаты і разнастайны. Дранікі гатуюць на чыгуннай патэльні, на свіным ці гусіным тлушчы, пазней на алеі. На Будакашылёўшчыны дранікі маюць такія лакальныя назвы, як дзеруны, а бабка мае розныя разнавіднасці: бабка постная, скроўная, крупяная бабка. Нагледзячы на вялікую колькасць рэцэптаў, асноўнымі інгрэдыентамі па-ранейшаму застаюцца крухмальная бульба, надрыў на тарцы, лук і спецыі. Часцяком вадзяністую бульбяную масу сцэжваюць на сіта альбо праз марлю і даюць яму абараніцца, дадаюць муку. Асобныя гаспадыні дадаюць моркву ці маркоўны сок, размочаны сухія грыбы, розныя крупы, грэчка, рыс, пшаніца, проса. Падрыхтоўка вырабу з бульбы вырабляецца ў печы на свіным сале, радзей на сланечнікавым алеі. А сталыя дранікі загравалі на патэльні, а бульбяныя бліны разрывалі на невялікія кавалачкі, складалі ў чыгунок, запраўлялі алеем і сметанай і змяшчалі ў гарачую печ, у якім праз некалькі хвілін з нямогі даходзіла новая страва з бульбы. У цяперашні час у сувязі з разбурэннем хатніх печак гаспадыні ўсё больш рыхтуюцца дранікі і бабку ў электрапечах і хуткаварках, а таксама на адкрытым агні. Як сцвярджаюць большасць гаспадынь, сакрэт прыгатавання дранікаў бабкі вельмі просты. Іх трэба прыгатоўваць у сапраўднай печы, падаваць на стол гарачымі і ўжываць з халодным малаком, сметанай, багата запраўляць распаленым салам і мясам. Вядучую роль па захаванні традыцыйнай ежы Будакашылёўскага раёна, дранікаў, дзеруноў, бабкі і іншых выконваюць аматарскае аб'яднанне «Не стареюць душой ветэраны». У вёскі Жмурнай Вельчыцкага раёна гатуюць галушкі картапляныя. Носьбіты традыцыі сечка Зінаіда Анатольевна пераняла гэта ад сваёй маці. Рэцэпт галушкі гатуюць з надранай на тарцы бульбы, адціснутай на сіта альбо праз марлю, дабаўляюць соль і крахмал, з дна пасуды дабаўляюць у рошчыну, размяшчаюць, робяць галушкі. Смажаць на патэльні і кідаюць у кіпчонае малако. У гарадке Тоніш Вельчыцкага раёна пякуць дзеруны, варэнікі, каўдуны з мясным фаршам, грыбамі ці творагам. У меню сучасных спажыўцоў захоўваюцца асноўныя прынцыпы прыгатавання і з'яўляюцца і новыя назвы. Гаспадыня аграсядзібы естествазнання Жыткавіцкага раёна, вёскі Хваенск,
Анастасія Цеселюк частуе сваіх пастаяльцаў эксклюзіўнымі дранікамі пад назвай «Хваенскія святочныя». У працы імкнецца зацікавіць дзяцей і моладзь праявамі мясцовай традыцыйнай культуры. Аматарскія аб'яднання, у склад якіх уваходзяць і носьбіты народнай спадчыны, вывучаюць, выкарыстоўваюць і папулярызуюць кулінарныя традыцыі. Дзеляцца сямейнымі рэцэптамі пра сваю культурную дзейнасць, правядзенне лакальных мерапрыемстваў, удзел у розных масавых мерапрыемствах. Члены аматарскіх аб'яднанняў надаюць вялікую ўвагу захаванню і папулярызацыі традыцыйнай беларускай ежы, праводзяць майстар-класы для дзяцей і моладзі па падрыхтоўцы традыцыйнай беларускай ежы, у тым ліку і дранікаў, бабкі і іншых. Амаль штодзённае масавае прыгатаванне дранікаў, бульбяных бліноў, вяском асяроддзі Надвоечшчыны паспрыяла натуральнаму бытаванню і дальнейшаму развіццю элементаў. В населеным пункце Крупейкі Лоевскага района гатуюць рулет з камоў, падаецца ў гарачым холадным выглядзе для сустрэчы гасцей. Носьбіты традыцыі Лысінок Светлана Валентиновна пераняла ўменне ад сваёй свекровы. У свой час Таісія Тихановна пачала гатаваць рулет з камоў па рэцэпце сваёй маці. Бярэцца 6-7 сярэдніх бульбін, мука, 1 яйка, соль, перец па густу. Пульпа зварыць да гатоўнасці, патаўчы, у рошчыну даваць яйка, перец, муку, соль. Усё разам добра перамашаць. Скачаць цеста, на цеста вылажыць начынку, грыбы, фарш, творог, вараныя яйкі, тушоная капуста, скруціць рулет і адправіць у печ, упякаць да румянасці. Таксама ў Лоевскім раёне сямейным рэцэпце ёсць такі пад назвай чэпліны, гаспадыні таксама Лысенка Таісіі Тихановны. Таркаваная маса адціскаецца праз палатняны мяшок і вызваляецца ад вадкасці. У рошчыну для дранікаў дабаўляе капусту, грыбы, фарш. Варыць такія дранікі на вадзе 10-15 хвілін. На стол падаюцца самастойна разам са сметанай, малаком, кефірам, з маянезам, нават кетчупам. Рагачоўскі раён. Далей. Можна Рагачоўскі? Вёска Стрэнькі Рагачоўскага раёна, носьбіты традыцыі Дмітриева Нонна Анатольевна. Гатуе дранікі, бабку, калтуны, бульбяную каўбасу. Для захавання жыццядзейнасці элемента практыкуецца яго выкарыстанне на раённых святах традыцыйнай культуры, грае гармонік і дажынкі, на стылізаваных беларускіх падворках падчас правядзення дзяржаўных свят. Кулинарные традиции региона Гомельской области постоянно презентуются на разностайных фестивалях, конкурсных мероприятиях, святах. Например, Международный фестиваль этнокультурных традиций «Клич Полесья» проводится раз на 2 года у Петриковском районе, у агрогородке Лясковичи. Республиканский фестиваль фольклорного мастацтва «Берагиня» отбывается раз на 2 года у городским поселку Октябрьским. У Добрскім раёне паласавацца мясцовай традыцыйнай ежай можна на раённым свяце Спасаўскі кірмаш, дзе на тэматычных падворках прадстаўляюцца традыцыйныя стравы. У Кармянскім раёне рэгулярна праходзяць рэгіянальныя фестывалі і святы традыцыйнай культуры мясцовай кухні, фальклорна-гастранамічны фэст, традыцыі «Жывая даўніна». Агляд конкурс фальклорных свят, карагод абрадаў, парад кірмашовых свят, свята драніка, свята капусты, кожная хата капустай багата. Свята бульбы касцёлная бульбаша, раённая свята традыцый беларускай кухні, смак сямейных традыцый. У філіяле Барсуковскі сельскі дом народных традыцый Кармянскага районного центра культуры. По инициативе носьбіта мясцовых традыцый Воробьёвай Ірыны Валентиновны створаны музейны покой ад продкаў у спадчыну. Наведвальнікам таксама прапануецца прэзентацыя традыцыйнай ежы кармяншчыны. Традыцыйнай стравай абавязкова прысутнічае на раённым свяце пчалы лядовы фальварк у аграгарадке Сіманічы Лечыцкага района. Свята конкурс «Гаспадыня стала бульба» проводится у дом, дворецкий, ясли, сад, средняя школа имя Скрыганова.
с 2009 года. В 2015 году конкурс стал районным межшкольным фестивалем «Господиня стала бульба», який проходить звичайно у кастрычніку у лістападзе. Сёння стравы з таракаванай бульбы сталі гастранамічным брэндам Беларусі, дзякуючы разнастайнай рэцэптуры і кулінарнаму уменню мясцовых гаспадынь. Самымі вядомымі стравамі шырока практыкуюцца ў гарадскім і вясковым натуральным асяроддзі амаль штодня. Дзякую за увагу. Дякую вам за смачне подорожжя по Гомельській області. А зараз я запрошую до мікрофона Щербакову Марину Миколаївну, загадчика методичного відділу Державної установи культури Єльський районний центр організації культурного вольного часу насильництва і методичної роботи. С темой доклада «Сбережение и популяризация кулинарных традиций старкованной бульбы у Ельском районе». Ну, прежде всего, я хочу поздравить вас с праздником. Сегодня праздник сдвижения. И я уже, глядя на ваши все доклады, и 2 дня, вы настолько молодцы. Если можно, у меня то есть все время нажимать придется. Не-не-не, просто вот на пробел. И оно будет выходить все это. То есть каждый слайд просто на... Да. И вот все время. Второй можно, если слайд. Поэтому я решила, наверное, я не буду читать доклад, а я вам сразу просто расскажу все, что здесь есть. Мне прежде всего так и проще, и ваше время. Наша Ельщина, вот она богата. Как вы видите, вы каждый по-своему говорите, на каких вы мероприятиях, где вы, все. Точно так же и наш район. Он ничем не отличается. Мы стараемся популяризировать нашу бульбочку на всех наших праздниках. Точно так же вот эти рецепты, которые вы здесь видите. Благодаря дранику, который связывает все те национальности, которые живут у нас, мы создали на базе филиала Мунусский культурно-спортивный центр нашего города объединение «Незабывная спадщина». Эти девчата, то есть, которые здесь мало того, что не готовят, они еще и поющие. То есть мы объезжаем нашу Беларусь и, конечно же, везем с собой наш драник. То есть на каждом празднике, если вы видите, вот Гродно точно так же, Гомельское подворье, где наша Наталья Дмитриевна вместе с нами и Завгородняя Инга Сергеевна. То есть вот здесь мы тоже популяризируем. Наши кермаши. Вот здесь вот 3 носбита, Стоцкая Аннушка Николаевна, вот, которая в зеленом платочке, можете представить, ей 75 лет. Это вот тот человечек, который свои деревни готовит. Людмила Матузская Николаевна, красный такой вот. У нее колдуны, кныши называются. Вот она такая молодец. Алай Галина Васильевна, она приехала с Узбекистана, она родилась там. Но у нее свекровь именно живет в Ельчинском районе. И она вот эту картопляную бульбу, точнее картопляную колбасу, и она вот сохранила этот рецепт, и она вот так само это все выготавливает. Ну и если вы видите, здесь на фотографии есть очень молодые девчата. Те, которые тоже стараются популяризировать. Пожалуйста, следующий слайд. То есть здесь вы видите, что вот мы выступаем везде. Вот эти девчата, и Ира, и Луиза, и коллектив «Вечеринка», и они же все в едином. Они стараются как только могут, потому что это все-таки приятно, когда видишь не только человека носбита, но и рядышком стоящих. И я вижу у вас, когда ваши дети, ребята, это тоже о многом говорит. Пожалуйста, следующий слайд. Здесь можно сказать, что носбиты, вот те, которые тертой картошечкой, когда мы начали собирать, это не 22 года. Это 22 года оно нам уже пришло благодаря вам, родинщине, что мы внесли. Мы начали, когда я пришла в 2009 году в Мунусский культурно-спортивный центр. И на каждом празднике, которые именно районные были, здесь нас просили, нужно что-то готовить. И каждое подворье у нас имело какое-то название. Блинное, картопляное, рыбное, то есть и все такое. Мы всегда брали именно картошечку, потому что действительно из нее можно все сделать. Начиная от чего только можно, от чего только нельзя. Но вдобавок ко всему, в нашем объединении 10 человек, 10 участников, от 20 до 75. И кто-то уже не ходит, но мы их все равно навещаем. А вот те традиции, которые передаются, вот сейчас это будет видео,
я хочу показать видео Невмержицкой Натальи Юрьевны, которое она передала своей дочери Тарасовец Людмиле Анатольевне. Рецепт именно приготовления бабки. Ее мама, бабушка, точнее, Фурман Наталья Ивановна, 1907 года рождения. Она уроженка именно Украины. И Наталья Юрьевна точно так же приехала в 90-е годы. Кстати, она отсюда в Волковыске жила, потом училась в Могилеве в строительном. И вот она эту вот... это колдуны, получается. Замечательно. Это носбитки колдуны наши. Вот, как я говорила, кныши. Маленьких деток называли кнышами. И наша Людмила Николаевна, вот она точно так же и называет это. Здесь рецепт. Рецепт вы можете сами почитать, а Наталья Иосифовна сказала, что даже в нашей презентации нам сбросят. Но он интересен тем, что туда все можно было вложить. Начиная от мяса, заканчивая творогом, даже обыкновенные груши, именно вот сухие груши, их тоже толпли в ступе, и их точно так же выживали. Не только как с мукой, но еще могли так. Потому что мы знаем, что мои драники некоторые пьют вместе с чаем, с кофе, потому что вот это вот такое вот. Следующий, пожалуйста, слайд. А вот здесь, на этом слайде, ее мама, Максименко Севак Екатерина Макаровна, 1939 года рождения. Вы просто нажимаете вот так вот. Она с Буды, но на Ровле она рядышком с нашим лесом. И всю жизнь она прожила в Ульяновке. И вот она своей дочери передала. Это настолько талантливый человек, Людмила Николаевна. Глядя на ее маму, мы понимаем, что они умеют готовить, они это любят. Следующий, пожалуйста, слайд. Здесь на этом слайде вот картофляная колбаса, что я и говорила. Сейчас, когда-то это Инна Михайловна, она у нас работала, к сожалению, ушла, но она именно взяла у своей бабули вот этот рецепт картофляной колбасы. Та передала матери это самое. Вот следующий, пожалуйста, слайд. И Инна, получается, уже правнучка, которая просто вот ввела. Вот ее бабушка, Мария Ивановна, а вот это ее мама, Евдокия Марковна. И они настолько молодцы, что даже вот от одной к другой, и вот так вот они передавали. И нам настолько это приятно, что мы рады, что у нас такие люди есть, что мы их собираем. Пожалуйста, следующий слайд. А вот эта бабка. Наша бабка именно из ингредиентов, тех, которые привезла Наталья Юрьевна. Привезла с Украины от своей бабули Фурман Натальи Ивановны. Настолько она молодец. И вот следующее видео она передает своим правнукам. У них в семье ребеночек, который очень эксклюзивный. То есть болеет девочка, Аннушка. Но как она смотрит, как она это делает. А вот здесь Наталья Юрьевна маленькая, а вот это ее бабушка. Вот можете себе представить, какие они молодцы. Пожалуйста, видео. Да, там видео. Получается, было раньше видно. 5-й слайд. Я понимаю. А на 6-й можно? Это 6-й слайд, видео. Как они рассказывают? Они в доме у бабули, вместе, и внуки, 2 мальчика у нее, девочка, и как они все это делают. Вот перед Мишаной она была. Вот здесь. Можно включить это видео? Не включается? Можно ли? Ребята, ничего? Включен до конца. Он не включен до конца. Звук включен до конца. А видео почему-то... Ну, в общем, они молодцы, они собираются с семьей. В этот рецепт они добавляют курицу. То, что пришло именно от бабули. Вот то, что не все. Кто-то мясо ложит, кто-то что, а они именно курицу. Ну, сейчас более современные, они уже делают, что еще сыр, поверху сыр. И когда это все в печи, вот в этих маленьких чугунках, это просто вкусняшка. Просто вкусняшка.
Ну, давайте тогда следующий, 12-й слайд. Еще, вот, как я уже говорила, деруны. Деруны у нас называют и драник, и дерун, и все. И вот эти просто Стоцкая Анна Николаевна, она просто человечек, который тоже от своей бабушки, потом ее мама. Следующий слайд. Вот. И она то же самое. Она добавляет туда все. Мы последний раз, когда делали это мероприятие Драниковый фест, они даже просто обыкновенные лисички обжарили, то есть делают начинки, обжаривают это все, и лисички туда добавляют, и какие-то грибы, помимо творога и что-то еще. И вот эти вот оладьи, они очень. А некоторые вот колдуны, мы внутрь все кладем, а они это все по поверхности, то есть получается перемешивают. И насколько все это интересно. Вот, Ольга Фоминична, это бабушка Стоцкой Аннушки Николаевны, а Анна Матвеевна это ее мама. Но из поколения в поколение они молодцы. Сейчас это у нее правнучки, внуки, которые точно так же все это передают. Следующий, пожалуйста, слайд. И здесь я хочу показать, как мы популяризируем. В 2024 году в Минске проходил 26-й международная ярмарка туризма. И вот здесь наш коллектив пропагандирует. То есть вот вы видите, что вот мы вылаживаем, то есть конкретно бренд нашего района. И потом же вот мы на сцене это все проговариваем, и на сцене это поем. И вот это проходило именно в Минске. Следующий, пожалуйста. Это то, что мы на Кермашах, на празднике 3 июля, то есть какие все праздники проходят, вот это вот везде мы так точно популяризируем. Вот даже когда приезжает какая-то комиссия из района, точнее из области, и это проходит в райисполкоме, мы точно так же преподносим. Мы выставляем рецепты, выставляем именно фотографии, вы видели наших носбитов. И точно так же. Вот здесь, как и вы все, тоже на колодах это все мы делаем. Вот в таком стиле. Ну, а вот это тоже видео, это 3 июля, где мы красиво там рассказывается, почему именно Дубочка проходит. И вот так. Ну, все остальное, что у вас, то и у нас. Поэтому спасибо вам, что вы такие молодцы, что вы все это пропагандируете и приносите уже в ЮНЕСКО. А мы следом за вами шагаем. Поэтому низкий вам поклон и спасибо. Дякую вам, Володя Миколаївна. А зараз я б хотіла запросити на сцену одного мужчину, який удільник нашої конференції, Вискварку Сергія Георгійовича, загадчика організаційно-методичного відділу Державної установи культури Любанський районний центр культури з темою докладу «Страви з таркованої бульби. Особливості Любанщини». Добрый день. Я не буду так само читать доклады. Я давно кажу, я научился их писать, а читать не умею. А теперь еще и даем на бачу. Я буду больше рассказывать. По-перше, вы просто листаете слайды, как все это было видно. Да, я скажу, коли можна зупинитися. На Любанщині зараз існує 6 елементів, внесених у список історико-культурних коштовностей. Тільки в минулому году внесено у список історико-культурних коштовностей. Це елементи, одне свято, яке на гэты дзень прыпадае, мы знайшлі некаторыя рэшткі гэтага свята і элементы змаглі сабраць у такую спецыяльную святочную падзею. Гэта выцінанка. Вот, дарэчы, тут гэта адзіны на Беларусі аўтэнтычны майстар па выцінанцы, народны майстар. Ёй 90 год у гэтым годзе споўнілася. Наталья Одинец. Вот. І гэта яе работы, можна далей. Файл выцінанкі ўнесены у Любанскі район, унесены ў Мінскую вобласць, уся Беларусь, ну і ўжо у ЮНЕСКО. Калі ласка. Яшчэ, майстер, можна трошки болей хутчэй лістаць? Там шмат слайдаў. Я думаю, што змагу чытаць, но я... Такая справа, да? Гэта жораўскі хлеб. Справа ў тым, што вот гэта жанчына родам з вёскі Кузьмічы, але жыве ўсё сваё жыццё ў Жораўцы. І так выйшла, што гэта кузьміцкая традыцыя перайшла ў Жораўку, і зараз гэта жораўскі і ў той же час кузьміцкі хлеб. У нас досі яшчэ каля 20 сямей у вёсцы Кузьмічы пякуць хлеб, не кожны дзень, на жаль, уже цяпер, а толькі па патрэбе, бо ім кожны дзень не з'ядаецца. Сем'і не сталі такімі вялікімі. Вот. І гэтаму рэцэпту больш 120 гадоў. Жанчыны многія на свята або по нашай просьбе выпякаюць гэты самы хлеб. Можна далей, калі ласка, яшчэ.
У нас есть дом хлеба, так званый, дом народных традиций, где специально побудованная печь, теперь там еще и драники пекуть. Вот гэта гаспадыня гэтага дома. Яна праводзіць там майстар-класы. Першапачаткова гэта былі толькі хлеб, а далей, ну, лістайце увесь час. Вось. А цяпер гэта ўжо і дранікі, і розныя стравы з таркаванай таксама бульбы. Так, вот теперь, коли ласка, можно трошечки, вы будете листать, я буду просто рассказывать про драники. У нас яны стали называться драниками не так давно. Это были картопляники, або картопляники, таркаванники. И у Любанскім районе большасці выпадков называли их картопляниками. А теперь больше всего драники. Ну, это вплыв сучасной, скажем так, моды. Таркаванники, потому что их таркуют, у нас не терка, а тарка, частей за все. И термин «тарыть» не уживается, частей за все тарковать. Вот, можно далее трошечки. Гэтые все стравы мы собрали, гэты файл литерально, можно сказать, за 3 дни. 2 дни на телефоне и интернет, и мы подали файл нават с фотоздымками. Больше из гэтых фотоздымков зроблены как раз вот тады, у час сбору гэтай информации. Калі Гродно инициировала подачу гэтага файла у спіс. Я хочу только рассказать про некалькі асаблівасцей Любаншчыны, якія вы не адзначылі. Больш за ўсё мы, у большасці выпадкаў мы вельмі падобныя ўсе. Напрыклад, у нас есть такая асаблівасць, што высветлілася ад носьбітаў. Дранікі і картапляныя бліны. Дранікі гэта класічна. Бульба, цыбуля, соль. Вот гэта будуць дранікі ці картаплянікі. Калі туды дадаецца мука, прыправы, што-небудзь яшчэ, яйка, або кіслае малако і сода, гэта ўжо картапляныя бліны. І гэта кожны скажа, ну цяпер, напэўна, ўжо не, а вот ты, калі мы збіралі гэтую інфармацыю, гэта было толькі так. Далей, такое адрозненне, не бачыш, бачыце? Ёсць адрозненне дранікаў з мясам і калдуноў. Яно вельмі простае. Калі кладзецца на патэльню спачатку рошчына цеста, потым мясо, потым закрывается, то гэта будуць дранікі з мясом. Там можа быць не толькі мясо, грыбы, цыбуля, морква, шмат інгрэдыентаў. А калі з гэтай рошчыны з сырой лепіцца такая, нешта накшталт зразу, абжарваецца на масле, а потым яшчэ запякаецца ў печы, вот гэта будуць калдуны. І гэта асаблівасці амаль што ў кожнай вёсцы, гэта нам расказвалі. Далейшае яшчэ такое адрозненне, як сказать, клёцкі на малаце. У многих районах суседних мы сустракалі такие звесткі, што іх клёцкі на малаце вараць з теста, з мукі. У нас толькі бульбянае цеста. Гэта сырая бульба, скачана в такія галушачкі, адвараная ў вадзе, а потым яна ставіцца ў печ уже з малаком. Потому что я пытаўся, казалі так, на малаце вельмі цяжка зварыць, тым болей ў печы, яно выбежыць хутка. Поэтому варили в воде, додавали. Есть еще такая особливость споживания драников. И драников, и блинов картопляных. Например, у семьи моей жонки, у моей семьи этого не было, ну, может, потому что великая семья, мама, конечно, не справилась. А бабуля моей жонки, великие городячицы, когда мы приезжали в гости, палилась печь, тут же стояла рошчина, готовые на столе уже скварки, там насмаженная цибуля, и называлось их это блины мазать. Великие драники на всю сковороду бабуля пекла у печи и гарячими подавала на стол. У ей 2-3 сковороды у печи, одночасово всем, и эти горячие блины тут же мазали маслом и тут же ели их гарячими. У моей семьи это так само досить так. Каля плиты жонка для того, как все эти блины были съедены гарячими. И я не уявляю себе, что их можно есть и не с пательни. Там это стос напечен, это не, абсолютно не тая справа. Калі збіраліся рэцэпты, мы знайшлі шмат чаго розных, але ўжо калі пададзены быў файл, знайшлося яшчэ некалькі рэцэптаў вельмі цікавых. Адзін з іх голубцы бульбяныя называецца. Цікавасць у тым, што прынцып той же, што і ў голубцоў, але ёсць адрозненне. Нацёртую бульбу наразаюць яе кавалкамі мяса, не фарш, а толькі нарэзанае дробненька мяса. Цыбуля, у капустный лист, але не свежий, а только с кислой капусты. Заворачивается так же, как голубцы,
і запікаються ў печы, як звычайныя голубцы. Толькі не дадаецца туды падліва, як у голубцы мы робім, такую там са смятанай. А яны проста самі запякаюцца, уже спажываюцца са смятанай ці ў розных выпадках, з рознымі другімі інгрэдыентамі. Яшчэ есть такая страва, якая называецца панскі дранік. Значыць, пякуцца вялікія бліны на патэльні з той жа рошчыны картаплянай. Гэтых бліноў напякалася шмат. А потым на одну частку гэтага бліна ложыцца начинка. Гэта можа быць фарш, можа быць цыбуля, морква перажараныя грыбы сухія або свежыя перажараныя. А самая такая для мяне была дзіўная начинка – гэта тварог. Просты тварог, яго маглі падсаладзіць, маглі падсаліць. Складваецца гэты блін такім чынам, як пополам, як беляш приблизна. Гэтыя бліны, чебурек так, і гэтыя бліны ставяцца у жаровню, не кладуцца, а ставяцца так вот, як кніжачкі, і запякаюцца ў печы. І самае галоўнае, што не дзеляць ні салодкія з тварагом, ні салёныя, не прыбіраюцца толькі, то есть начинне можа быць абсолютно рознае, але смакі не перамешваюцца. І гэта страва называецца панскі дранік. Вось такім чынам. Вот. Мне здаецца, што ўсё. А яшчэ есть одна страва, якую называюць у нас драцёна, ці драчава. Гэта надзіраюць не на картапляную цёрку, вот гэтую мелкую, а на бурачную. І пякуць гэтыя дранікі на патэльні. Калі пякуць на патэльню, у большасці вёсак называюць ёжыкі, дадаюць туды часнок, яны такія вострыя адбываюцца. А я цяпер, вот, паслухаўшы гарадзенчыну, падумаў, каб туды яшчэ перцу дадаць, будзе вельмі смачна, но у нас не дадавалі, не знайшлося гэтага. А калі іх ложаць на бляху вялікую, такімі асобнымі аладкамі і запякаюць у печы, вот яны другі ў іх смак. І гэта называецца драчава. Яшчэ ёсць асаблівасці некаторых вёсак, напрыклад, стажкі ў вёсцы Палічная. Гэта тая ж драчава, толькі наверх сыплюць цёрты сыр. Калі мы спрабавалі дазнацца, як даўно гэта было, то гаспадыня мама была 27-го года нараджэння, гаспадыня 54-го года нараджэння сказала, што мама некалі сыпала тварог. Яна проста тварог замяніла сырам. Вот. І дранікі, бульбянікі ў вёсцы Кузьмічы. Гэта змешваецца для рошчыны два віды бульбы. Бульба вараная і бульба нацёртая. Гэтыя самыя вырабы скручваюцца ў такія вот баранікі з дырачкай і зажарваюцца як пончыкі у алеі. Яны можна есці іх як з чаем, так і як нейкая такая асаблівасць, іншая справа, да? І, в принципе, у нас адбываюцца те ж самыя працэсы, што ў любым другім раёне, і прэзентуем мы свае вот гэтыя дранікі на розных падзеях. У нас у спіс унесена 27 актыўных носьбітаў, але іх можна было перапісаць амаль што ўсіх гаспадынь Любанскага раёна. Актыўныя чаму? Гэта тыя, хто ў любы момант па званку пусціць у сваю хату для таго, каб гэты працэс можна было зняць. І тыя, хто згаджаецца з гэтым вот працэсам выязджаць. Але іх увесь час болей і болей. Калі старыя маторы, то на смену становіцца дачка, і самай старэйшай гаспадыні, ад якой быў пераняты рэцэпт, яна 1870 года нараджэння. Это з зафіксаваных сямейных рэцэптаў. А самая маладая цяпер уже 2003 года нараджэння. Тая, якая можа самастойна прыгатаваць дранікі па старажытным рэцэпце. Ёсць толькі яшчэ некалькі асаблівасцей нашага раёна, тое, што мы прыдумалі, як папулярызаваць гэтыя элементы. Адзін з іх – это тыдзень традыцыйнага мастацтва у Любаншчыне, або тыдзень НКС. Цэлы тыдзень розныя мерапрыемствы праходзяць па розных клубных установах. Спецыяльна з пазамінулага года праходзіць тыдзень дранікі-картаплянікі. Цэлы тыдзень у нас асабліва стаў папулярны такі вечар, культработнікі нашы прыдумалі, называецца ён «На дранікі». Фактычна збіраецца гурт людзей, або з конкурсам, або і проста без конкурсаў. У вёсцы Палічын гэта паход па хатах. Гаспадыня каля печы, і вот гэты гурт дзяцей ходзіць, а потым уже праз дзень у соцсетках выкладаюць, чыі ж дранікі самыя смачныя.
Вот таким чином. И на разных странах, разных пляцоўках наши женщины презентуют гэтыя стравы. И видите, когда первый раз у городским парку на 3 липеня мы пекли драники на открытом огне на мангале, теперь я уже бачу звестки, что многие из наших просто людей стали выезжаючи на природу печь так само як ну. Готовую розчину привозять у некий там посудинах. Частей за все у нас это шкляная банка, и она не окисляется тесто. Вот. И таким чином это отбывается. Ну, хочу сказать опошнее, что всем вам, конечно, великий дякую. Я столько цікавосток позаписывал на слых. Я разумею, что все это написано у сборниках, у докладах и в том же самом файле, який лежит у Министерства культуры и досяжный через интернет. Но як така, чукча не читатель. Я думаю, як ви всі. Коли ти гэта почув, то гэта вже засталося. Великий дякую за увагу. Велике дякую вам. Ведаеце, трэба сказаць, што колькі б мы не слухали, да, але лепей один раз, 100 раз мы слухаем якія рэцэпты, да, а так хочацца паспрабаваць, уявіць гэты смак по-настоящему, я сейчас не скажу, по-сапраўднаму. Вось, калегі, калі ёсць, можа, якія пытанні? Цікава, думаю, что цікава будет іншим так само. Справа в том, что моя мать 1932 года народжения, ее уже нема, больше 20 годов. Сама народилась в Лубенском районе, в Соколиновка. И слухаючи выступление сьогодні, вчора, я скажу тое, я крышечку почула в гомельском выступлении, когда говорили, что были с маком, да, то есть магчыма солодкие, не ведаю. Тое, што ела я ў дзяцінстве, вельмі рэдка, таму што гэта страва, ну, які теж клёцкі, гэта такая доўгая справа, якую трэба рыхтаваць. Гэта, ну, зноў, целася бульба, маці, сцырлася вада, остойваўся крахмал, дабаўляўся ў гэтую бульбу. Вось, далей, гэта те ж самае клёцкі, але начынне было іншае. У нас ягодами называли только, ну, чарницы. Чарницы не называли ни чарницами, ну, по крайней мере, вот, на той улице, где жила я. Ягоды. Ягоды это была черника. Вот, клубники это была клубника, малина это малина, буяки, буяки, журавины, журавины, а вот ягоды это черника. И черники было вельми шмат, ягод. Их збирали щелками, сдавали, здесь заробляли в сродки некие гроши. И сушили на печи. То есть просто, ну, приносили щелок, это такое пристосование для сбору переносу ягод, грибов и інших неких лясных, тільки дорог и зернятым млеком. Вот, и когда высыпали щелок на печь, его там ягод помешивали, кабины не сгнили, щели высыхали, и зимой, зразумело, готовали там некие напои. Вот, так вот, брались эти сухие ягоды, замачвалі щелкі пні, яны напухалі, пасля гэтага маці добавляла туды цукар, настойвалася яшчэ крышачку уже такая, ну не сухая, такая и не хлипкая такая, а суховатая такая масса з ягод солодких уже, які набрали цукар, і вось гэта было начынне, вось мы вчора ели клёцкі, а вось замест гэтага былі сухія солодкія размочаныя ягоды, чарніцы. Гэта ўсё абварвалася зноў жа ў чыгунку, у печы, у рускай печы. Вось, пасля гэта ўсё цеста было салёнае, ну, як звычайна дранікі. Пасля гэта ўсё яна абсмажвала на сковородзе, на свиным жыры, то есть у нас это называлася затаўка. Калі ўсё забівалі свіню, затаўку тапілі, гэта быў тлушч свіны. Калі, напрыклад, не было, то зноў жа вытапленае сала. І вось гэтыя у нас самая цікавая назва – вареники. То есть я ўсё жыццё думала, что вареники, пакуль не трапила там, и не зразумела, что вареники – гэта з цеста з ягодами, вот то, что мы зараз бачым, что вареники – гэта вось гэта страва, гэта бульба, якую заправленная тёртая бульба, обваренная, якая заправленная вось гэтым начыннем з солодких размочаных ягод, и обсмаженная до золотистой такой корки на пательне у печи на свиным сале. И вот этот смак соленоватой бульбы тертой
салодкімі ягадамі, гэта, гэта для мяне такі вельмі адзін з найлепшых смакаў дзяцінства. Гэта было не часто, то есть я не думаю, что гэты рецепт у вас дзесьці ёсць. Але... Что? Маму звали Стрижевская Ольга Харитоновна, вёска Калиновка, 1932 года народжения. Мне сестра купила дом у Гродно, переехала сюда на пенсии, и она вырашила, что зробим, як робила мать, набыли мы 200 там сухих ягод. Яна зрабила, удвоих з'ели и сказали, нет, не тое. У яе натрымаліся некие такие суховатые, так? А там яны были и не сухие, и вчера мы ели такие, як сказала, хочется сказать, мокрые, так? А там яны такие обсмаженные и в той же час сочные. То есть это, я про то, что у нас еще столько кольки рецептов, особливых адмет. Я не ведаю, ці гатавалі такие стравы у іншых сем'ях. Я нигде больше гэтага не частавала. Это была чисто семейная такая страва, нечастая. Безумоўна, это была зима, потому что уже было часу более, бо гаспадарка вялікая. Я 6-е дзіця ў сям'і, то есть зразумела, что это было все так. А драники, как вы казали, у нас цибулю не добавляли в семье. Это была просто вода, соль и посмаженная, звычайно, это было на свиным тлушче. Тому сённяшняя і ўчарашняя наша конференція это вельмі важная справа и вельмі важно, что мы записываем носьбітаў. То, что мы слухали уже сёння, там, добавление сыру, да не было сыру у вёсках, не было. Творог так был. А сыр это уже, сёння мы нешта пачинаем, там, хтосьці уже больш сучасны, але вельмі важно, каб мы в наших усіх регионах, не только Гродненской области, безумовно, а еще и Беларуси, заховали гэтые рецепты. Мало того, что мы заховали, как мы их уживали. Есть такое разумение успеўнай нашей культуры, коли наши сучасные спеваки там начинают петь песни, наши бабули пели там на вяселле, на пахаванні и так далее, але сучасные аранжировцы. Але каштоўнасць іх без аранжировки, каштоўнасць іх менавіта ў тым выкананні, кім той же самое с драниками, с травами старкованной бульбы. Потому что, ну, хтось добавить сённяшніх сучасных там прованских трав, не было прованских трав. Яшчэ, так вось, калі мы ладзім гэтае мерапрыемствы, калі мы робім гэтую папулярызацыю, нават калі мы глядзім сёння вось на гэтыя фотаздымкі, і учора таксама глядзелі, мы бачым, што ўжо сучасна там зубачысткі і так далее, і нават падача, яна ўжо дзесьці, ну, таму што гэта зручна, гэта ўжо не трэба там руку мазаць і так далее. Вось, але вельмі важна захаваць вось гэтую адметнасць, тая, якая была, і перайменне яе. То есть вось то, што вы сказали, што у вас ёсць 27 носьбітаў, калі я не памыляюся, якія гатовы прыняць у хату, але зноў жа, безумоўна, час мяняецца. И можно говорить, что вот это было так, это робится так, а это уже некие традиции з'явилися там у 2000-х, 2020-х, зразумела, что хтось поехал туды, перанял у когось інший. Я, наприклад, приїхавши на Гродненщину, открыла для себе вельми шмат таких страв, яких я, ну, на своей Мінщині не спробовала, да? То есть есть адметнасць, і коли ты трапляешь з одного асяроддзя у другое, ты разумеешь, наколькі адрозніваецца менталитет. И он вельми адрозніваецца. Я уже прожила тут больше 30 годов, тому я уже привыкла. А вот когда я памятаю, когда я приехала сюда в 94-м году, для меня было вельми шмат усього дзіўнага, и мне, ну так, гады 3 спатрэбілася, каб як-то призвычаіцца, потому что это была вёска, а в вёсцы такие традиции, ну, вельми такие трывалыя. Тому паўтаруся, что я дзякую областному методичному центру, безумовно, Катерина Васильевна, вам за организацию, Наталья Вячеславовна, вам за ту працу, якую вы робите по падрыхтоўцы дасье сумесна з теми людьми, які в этом зале. Мы ж можем додавать уже ту номинацию, вносить змены, збирать не новые, а старые, але яшчэ не знойдзеныя рецепты, записывать видео, робить те же самые мастер-классы, які-то, або занятки с детками. И, мабуть, нам треба говорить об тем, что зараз формируется программа «Культурная
асяроддзя на наступную пяцігодку, каб было фінансаванне якое-то, каб можна было вось гэтыя аматарскія аб'яднанні якія-то, да, каб можна было, ну, вот я так бы себе учора записала пытанне з фінансаваннем, гэта самае складанае пытанне, так? Вось, але яго, ну, нават самае складанае пытанне можна падымаць, і можа раз, і яно як-то пачне вырашацца. Можа быць не з першага, можа быць і з сотага разу. Таму нам вельмі важна з вами выдаць зборнік. І вельмі важна, каб гэты зборнік быў такім, ну, добрым, таму што ён будзе чытацца. Мы падрыхтуем абагульненую нейкую інфармацыю і зробім яе на ангельскай мове ў гэтым зборніку, таму што гэта абавязковае патрабаванне для таго, каб гэты зборнік быў таксама і ў інтэрнэт-прасторы, і каб яго маглі пачытаць не толькі тыя, хто валодаюць беларускай і рускай мовай, але і ангельская такая, скажам, мова, што ж самае рабілі, калі мы рабілі праграму абарончага тыпа. Новый год мы робили такой зводный артикул, в яким збирали з кожного виступлення кришечку така багульна